Гэта не проста музейны збор, а цэлая калектыўная выстава. Палотны прадставілі з фондаў краязнаўчага музея Віцебска. Аднак гісторыя іх і самой віцебскай акварэлі пачалася яшчэ ў 1995 годзе. Аб'яднанне праіснавала 16 гадоў, але ж мастакі, што ўваходзілі туды, працягваюць актыўна працаваць і сёння. Витебск у нас в представлении белорусов, да, ассоциируется с чем-то авангардным, там, не знаю, Шагал, Малевич, Лисицкий. Вот. Но на самом деле с подачи Шагала в 20-30-е годы в Витебске создано было художественное училище, да, и как раз-таки одни из выпускников этого училища, да, Иван Столяров, Ковалев, они стали зачинателями такой, ну, более традиционной акварельной традиции в Витебске. Из их учеников, в общем-то, и выросла эта самая витебская акварель. Тут прадстаўлены і творы першага пакалення, з якога складалася мастацкае аб'яднанне і работы сучасных творцаў. У іх палотнах увасоблены самыя розныя жанры, ад класікі і да нефігуратыўнага жывапісу. У залах можна ўбачыць больш за 80 работ, пейзажы, нацюрморты і нават аўтапартрэты мастакоў. Очень стилистически разные работы. По колористике кто-то предпочитает монохром, кто-то предпочитает такие сочные цвета. На выставке можно увидеть, как, ну, такое достаточно классическое акварельное искусство. Вот, например, Ивана Столярова, да, это классические такие натюрморты, пейзажи, к которым мы привыкли, да, в акварели, в акварельной технике. Ну и уже их учеников. Эксперыменты з вадзянымі фарбамі даюць мноства магчымасцяў для самавыяўлення творцаў. Убачыць мінулае, сучаснасць і будучыню ў іх творах можна до 9 мая.